тебе, Семен. Эту Андрею. Тебе, Васенька. Петька, ну не хватай из рук. Вот я тебе за это полбу. Софія Стома марила быць актрысай з дзяцінства. Дзяўчына навыдатна скончыла тэатральную школу і працягнула творчы шлях у народным студэнцкім тэатры «Люстэрка». Роля маці, якая страціла дзяцей у вайну, адно з самых цяжкіх выпрабаванняў для маладой актрысы. Любоў да тэатральнага мастацтва для многіх застаецца і пасля заканчэння ВНУ. Ганна Антоненка скончыла універсітэт год таму, але прыходзіць сюды ў вольны ад працы час. Студэнцкі тэатр «Люстэрка» быў створаны ў 1969 годзе, а ў 85 атрымаў ганаровае званне «Народны». За гэты час пастаўлены дзесяткі спектакляў, змяняліся калектывы, але нязменным заставалася адно – жаданне маладых акцёраў жыць на сцэне. Дурманом сладким веяло, когда цвели сады, когда однажды вечером в любви признался ты. Спектакль «Сем місак, сем лыжак» – пранізлівая гісторыя пра вайну вачыма маці, якая страціла на фронте ўсіх сваіх сыноў. Пастаноўка па п'есе Ніны Сямёнавай прысвечана ўсім, хто не вярнуўся з паляў бітваў. Упершыню студэнцкі тэатр прадставіў гэтую працу напярэдадні Дня перамогі і знайшоў жывы водгук у сэрцах гледачоў. Да дня вызвалення Гомеля спектакль паказалі зноў, каб як мага больш гледачоў даведаліся пра гэтую моцную і кранальную гісторыю. Так, праз мастацтва маладыя людзі не даюць згаснуць агню памяці. Яны, якія ведаюць пра вайну толькі з падручнікаў і фільмаў, змаглі перадаць боль і сілу чалавечага духу.